За 3 дні до... Чым адкажа Лукашенко на ультыматум Зяленска? Каты і іх ахвяры, новае расследаванне пра здзекі з палітвязняў у калоніях Лукашэнкі і беларускі абутак, продажы якога топчуцца на месцы. Аўторак, 23 чэрвеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Расійскія войскі могуць увайсці ў Беларусь і нават выкарыстаць ядравую зброю. Міністр замежных справаў Расіі адказаў на ультыматум Украіны да Лукашэнкі прыбраць рэтрансляторы з беларускай тэрыторыі. Масква, цытата, гатовая задзейнічаць увесь комплекс захадаў у адпаведнасці з саюзнай дамовай. Сам жа Лукашенко сказаў, што мае ўсё неабходнае для абароны, але вырашыў пакінуць краіну. Ці выкарыстае Крэмль гэтую магчымасць, каб яшчэ глыбей уцягнуць Беларусь у вайну і спыніць перамовы Менску з захадам, высвятляў Зміцер Смак. Пасля ультыматуму Зяленскага прыбраць за тыдзень рэтрансляторы, што дапамагаюць расійскім дронам бамбаваць Украіну, Лукашенко маўчаў 4 дні. І нават сёння ён увайшоў у інфармацыйную прастору не першым. Спачатку загаварыла Москва. С марта 2025 года действует договор между Российской Федерацией и Республикой Беларусь. Мы готовы предпринять весь комплекс мер, который предусмотрен договором. Увесь комплекс захадаў згодна з дамоваю гэта і расійскія войскі ў Беларусі і нават выкарыстанне ядравай зброі. Лаўроў сыпаў пагрозамі і Кіеву, і Брусэлю, які даў афіцыйную згоду атакаваць рэтрансляторы. Улады Беларусі працягваюць спрыяць расійскай вайсковай агрэсіі. Яны неаднаразова чынілі правакацыі супраць еўразвязу, парушалі паветраную прастору і выкарыстоўвалі мігрантаў. Вядома, Украіна мае права сябе бараніць. У сваю чаргу Лукашенко адказаў на ультыматум Зяленскага і прапановы Москвы не сам, а вуснамі кіраўніка Гомельшчыны. Президент попросил передать жителям Гомельской области, чтобы они ни о чем не волновались, хватит сил и средств отразить атаку любого агрессора. Незважаючы на заклікі не хвалявацца, было відаць, як хвалюецца сам чыноўнік. Але словы пра атаку любога агрэсара, а не канкрэтна Украіны, перадае нейтральны тон Лукашэнкі. Як і ў гісторыі з атакаю на беларускі аўтобус. Калі беларуская прапаганда цалкам стала на бок расейцаў і нават патрабавала ўдарыць па Украіне, Лукашенко заклікаў не паддавацца на правакацыі і разабрацца, хто за гэтым стаіць. Адказ расійскіх следчых не прымусіў чакаць. Установлена причастность к совершению преступления командующего силами беспилотных систем ВСУ Роберта Бровди. Сённяшняя справаздача расійскіх следчых, якія нават не паказалі фрагментаў беспілотніка, даверу юрыстаў не выклікала. У Украіне зараз працуюць следчыя з мінулого трибунала по Руанді. Яны, якія расследавалі злачынствы там, зараз працуюць таксама ў Бучы і на іншых тэрыторыях. Таксама спецпрадстаўнікі ААН і АБСЕ, якія на месцы высвятляюць, праўда это не праўда. Зараз у Расіі гэта цалкам немагчыма зрабіць. То, што яны там малююць себе, безумоўна, яны намалююць любую паперу і пасля пакажуць на ўсё тэлебачанне. Расія выкарыстоўвае Беларусь, каб атакаваць Украіну, і Маскве выгадна ўцягнуць у канфлікт нашу Украіну яшчэ глыбей, упэўнены эксперты. Пытанне не толькі ў ваеннай эскалацыі на мяжы, але і ў перамовах рэжыму з захадам, што вельмі раздражняюць Крэмль. Усё гэта разам, калі гэта назапацца, гэта можа пэўным сэнсе прывесці да змены пазіцыянавання Лукашэнкі. І для Пуціна важна правакацыямі, не правакацыямі зрабіць вось гэтага свайго мопса, які сидзіць у Менску, максімальна таксічны для всіх іншых. Тэрмін ультыматуму Зяленскага канчаецца праз 3 дні, але выбухі на Гомельшчыне пачнуцца ўжо заўтра раніцаю. Рэчыцкі райвыканкам папярэджвае пра вучэнне. Вайсковыя эксперты кажуць, што Менск можа не публічна дазволіць Кіеву знішчыць рэтрансляторы. Лукашенка ж пакідае краіну. То бок напярэдадні імаверныя атакі на Беларусь. Чалавек, якога вайскоўцы называюць галоўнакамандуючым, з'язджае ў працяглую замежную камандзіроўку. Зміцер Смак, Белсат.
Украінскія войскі метадычна ператвараюць акупаваную расейцамі паўвыспу Крым у паўнавартасную выспу, знішчаючы масты і дарогі. Цярпіць ад удараў інфраструктура Крыму, праблемы з палівам, веерныя адключэнні святла. Расейцы ж імкнуцца выехаць на мацярык, адмяняюць адпачынкі і вяртаюць пуцёўкі. А вось санаторый «Беларусь» працягвае працу, а беларускія турфірмы запрашаюць адпачываць у Крыме. Ірына Драфійчук. Пасля начной атакі украінскіх беспілотнікаў у Керчы зафіксавалі пажары на чыгуначных і вайсковых аб'ектах, а таксама на цеплаэлектрастанцыі і нафтасховішчы. Маніторынгавая група «Крымскі ветер» паведамляе пра шлейф дыму даўжынёю амаль 50 кіламетраў. Это Керчь. Всю ночь были взрывы, пожары. Вот мы здесь ночевали. У некаторых раёнах акупаванага Расіяй Крыму няма электрычнасці. Між іншага, без святла засталіся Еўпаторыя, Сакі, Краснаперекопск, Джанкой. Кампанія «Крымэнерга» патлумачыла праблему тэхналагічнымі парушэннямі ў электрычных сетках. Праз аварыі ў энергетычных сетках уводзяцца веерныя адключэнні святла, узнікаюць перабоі ў водазабеспячэнні. Есть обращение местных органов оккупационной власти, чтобы люди не использовали кондиционеры, чтобы не включали энергозатратное всякое оборудование. Ну, такого рода призывы, которые, в общем-то, остаются неуслышанными, но они явно говорят о критическом состоянии с электроэнергией. Пры гэтым санаторый «Беларусь» у Ялце, што належыць кіраўніцтву справамі прэзідэнта, працягвае працу. Мы пазванілі туды пад выглядам ахвотных адпачыць. Да, все работает, то есть люди есть. В принципе, все спокойно, как бы нету там каких-то, я не знаю, как вы говорите, угроз жизни. Вот, то есть, в принципе, все стабильно. У нас пока не коснулось, обещают, конечно, веерное, но сейчас, слава богу, все нормально. 3 часа не будет света, потом 3 часа будет свет, вот примерно так. А в санатории есть генератор, поэтому, по идее, не должны вообще коснуться. А вось у міжнародным дзіцячым летніку «Артэк», куды апошнія гады прарасійскія арганізацыі кшталту расійскіх дамоў адпраўлялі штогод больш за 150 беларускіх дзяцей, ужо адмянілі адпачынкі, хоць і не тлумачаць прычынаў. По распоряжению главы Крыма никакие детские лагеря не работают. А почему? Ну, это спросите у главы Крыма. Апошнім часам Украіна ўзмацніла ўдары па паўвостраве, адсякаючы яго ад Расіі. Атакавалі масты, што злучаюць Крым з Херсонскую вобласцю, паромы, якія курсуюць у Керчанскай пратоцы. Знішчаны чыгуначны мост праз паўночна-крымскі канал. Апошнім калідорам на выезд застаўся Керчанскі мост, дзе на раніцу сабраліся больш за 700 аўтаў. Беларускія ж турыстычныя фірмы працягваюць запрашаць на адпачынак. На сайце holiday.by паўсотні варыянтаў тураў на паўвостраў. Хоць сёння. Ірына Драфійчук, Белсат. Урад Літвы на чале з прэм'ера-міністркай Інгай Ругініене афіцыйна пайшоў у адстаўку. Адбылося гэта ў выніку перафарматавання кіроўнай кааліцыі пасля таго, як сацыял-дэмакраты разарвалі хаўрус з ультраправай партыяй «Нёманскі світанак». Адстаўку прыняў прэзідэнт Літвы. Сярод дасягнення ўраду Ругініене назвала павышэнне выдаткаў на абарону, барацьбу з кантрабандай і карупцыяй. Цяперашні кабінет будзе выконваць свае абавязкі да прызначэння новага складу ўраду. Найбольш імаверным прэтэндэнтам на пасаду новага прэм'ера называюцца лідара сацыял-дэмакратычнай партыі Літвы Міндаўгаса Сенкявічуса. Палітычныя змены ў Літве адбываюцца менш як праз год пасля фармавання цяперашняга ўраду. Рупліва працавала на ніве рэпрэсіяў, але замест ганаровых провадаў на пенсію пакінула пасаду з ганьбаю. У Воршы за ўчыненне правіны несумяшальнай з дзяржаўнай грамадзянскай службай звольнілі 60гадовую суддзю Аршанскага раёну і гораду Іну Кохаву. Адпаведны ўказ падпісаў Лукашенка. Што ж такога нарабіла Кохава, не раскрываецца. Паводле праваабаронцаў, Кохава вынесла больш за дзясятак рашэнняў паводле палітычных адміністратыўных пратаколаў і 5 выракаў паводле крымінальных справаў супраць апанентаў улады. Акрамя таго, ужо былая суддзя прымала рашэнне аб пераводзе палітвязняў на больш жорсткія ўмовы ўтрымання ў варшанскай калоніі. У рэпрэсіях брала ўдзел як мінімум з 2011 года.
Бесчалавечнае стаўленне да палітвязняў у калоніях. Міжнародны камітэт расследавання катаванняў у Беларусі выпусціў даклад. У ім апавялі пра ўмовы, якія за кратамі ствараюцца для палітычных зняволеных, на прыкладзе калоніі нумар 3 Віцьба. Падрабязней пра вынікі расследавання Аліна Скрабунова. Дарослыя мужчыны проста вылі. Гэтак былы палітвязень грамадзянин Латвіі Дмітрыйс Міхайлаўс. Згадвае умову утрымання палітычных у папраўчай калоніі нумар 3 у Віцьбе на Віцебшчыне. Именно обратить внимание на эту, на мой взгляд, самую сильную психологическую пытку во всей пенитенциарной системе. Когда ты попадаешь в ШИЗО, не знаешь, когда ты из него выйдешь. И вот у тебя прошло 9 суток, вот все, ты через несколько часов должен выйти. А тебе приносят, окошко открывается, и тебе приносят так называемое продление. Вот вы там спали или у вас была пыль на где-то, вам еще 10 суток. Мужчына трапіў за краты за нібыта абразу Лукашэнкі і заклікі да тэрарызму. Мужчына мяркуе, што ШИЗА увогуле не павінна існаваць. Маўляў, гэта пакаранне пасля пакарання. Вот ты спишь на голых досках, у тебя нету никакого постельного белья, отопления там практически нету. Еда, подозреваю, что еда без соли отдельно готовится. 2 камеры у тебя в ШИЗО, да, то есть ты должен постоянно думать, если я так... То есть ты все время в напряжении, только открывается глазок, ты должен подойти, встать на растяжку. Сведчанні Дмітрыйса трапілі ў даклад Міжнароднага камітэту расследавання катавання ў Беларусі на тэму абыходжання з палітвязнямі ў мужчынскай папраўчай калоніі нумар 3. На падставе інтэрв'ю з 29 былымі зняволенымі, якія адбывалі пакаранне ў гэткай калоніі з лістапада 2020 да лістапада 2023, праваабаронцы зазначылі: у калоніі ў дачыненні палітвязняў створаны ўмовы, якія не адпавядаюць ні беларускім, ні міжнародным, ніякім стандартам. Гэта ў першую чаргу фізічны і псіхічны гвалт з боку прадстаўнікоў установы, а таксама пазбаўлення ўсяго, што дазволена звычайным вязням, і адвольнае прыцягванне палітвязняў да адказнасці за нібыта парушэння правілаў. Асобна ў дакладзе адзначаецца роля кіраўніцтва калоніі. Паводле палітвязняў былы кіраўнік Алексей Старавойтаў крычаў на іх і пагражаў, а цяперашні Філіп Стурченка адрозніваецца празмернаю жорсткасцю і бесчалавечнасцю. Чалавек подлы, помслівы, такі жорсткі, што ўсе толькі і чакалі, каб ён пайшоў на пенсію. Ён чалавек вельмі жорсткі, хутчэй нават бязлітасны, помслівы. Ён пагоршыў умовы ўтрымання ў калоніі, і жыццё зрабілася нашмат складанейшым. Праваабаронцы падкрэсліваюць, сістэмнае катаванне і бесчалавечныя ўмовы ўтрымання ў калоніі нумар 3 варта разглядаць як частку злачынстваў супраць чалавечнасці, якія ажыццяўляе рэжым Лукашэнкі. А даклад паслужыць матэрыялам для міжнароднага суда. Аліна Скрабунова, Белсат. На Гарадзеншчыне распачалі адразу 7 крымінальных справаў за ўтойванне буйнога выцеку карбаміда аміячнай сумесі. Гаворка пра 330 тонн угнаенняў. Паводле МУСа, каб схаваць выцек, намеснік кіраўніка аднаго з найбуйнейшых аграхолдынгаў рэгіёну і дырэктар падведамаснай арганізацыі уступілі ў змову з прадстаўнікамі 4 гаспадарак Лідскага раёну. У дакументах зніклыя ўгнаенні былі аформленыя як пастаўленыя на ўлік і ў выніку нібыта выкарыстаныя згодна з прызначэннем на палях. Папярэднюю шкоду ацэньваюць на 270 тысячаў рублёў. Жыхары могуць пачуць выбухі і стрэлы. У Віцебску пачаліся двухдзённыя маштабныя вучэнні сілавікоў, правяраюць гатовасць да дзеянняў у гэтак званых асаблівых умовах. МУСа папярэдзіла пра магчымае абмежаванне руху транспарту на праспекце Фрунзе, а таксама перамяшчэнне спецыяльнай і вайсковай тэхнікі. Адзін з этапаў вучэнняў адбудзецца на тэрыторыі летняга амфітэатру. Гэта ўжо другі такі трэнінг у Віцебску сёлета. Папярэднія вучэнні для разгону пратэстаў прайшлі ў красавіку. На іх у тым ліку адпрацоўвалі затрыманне журналістаў і умоўных мірных пратэстоўцаў, якія махаюцца кветкамі ўздоўж дарогі. Тады кіраўнік МУСа Лукашэнкі Кубракоў раскрытыкаваў арганізацыю першай часткі заняткаў, нават паставіў адказным 2. Пасля гэтага падобныя вучэнні ўжо прайшлі ў шэрагу беларускіх гарадоў. Ужо трэці цягам года вытворца айчыннага абутку наракае на праблемы з продажамі. У інтэрв'ю дзяржтэлеканалам гендырэктар холдынгу «Марка» звязаў з праблемамі са збытам
санкцыямі. Наракаў таксама на канкурэнцыю з боку маркетплейсаў. Чаго яшчэ не стае беларускаму абутку, высвятляла Юлія Цяльпук. Ісці наперад у беларускіх ботах усё цяжэй праз санкцыі, заявіў гендырэктар Марка. Комплектующие приходят на сегодняшний день там и 3-4 месяца. То есть надо долговременно планировать даже больше, чем раньше. А мода, она на сегодняшний день, она быстрая, надо на сегодня и сейчас. Мода не чакае, камплектуючыя даражэюць праз складаную лагістыку, бо адкрытыя не ўсе межы і даступныя не ўсе плацяжы. Тыя ж італьянскія партнёры, па словах гендырэктара Марка, адмаўляюцца ад супрацы. У даковідны перыяд нават каля 70% прадукцыі холдынгу набывалі расейцы. Цяпер аб'ём экспарту ў Расею толькі 40%. Справа, конечно, не ў санкцыях, а ў тым, што вытворчасць у Беларусі вельмі дарагая, што ёсць расійская вытворчасць, ёсць турецкая вытворчасць, есть, конечно, китайская вытворчасць, и там как бы больш танны абутак той самай якасці, якая ёсць у Беларусі. Таму у Беларусі няма некіх рынкавых перспектыў на такім стандартных абутках. Продажы праз маркетплейсы ідуць не вельмі ўдала. Праз беларускую фірмовую сетку падаюць. Такі тренд трымаецца з 90-х гадоў. Калі зробленага ў Беларусі абутку было 30 мільёнаў пар на год, у 2023 годзе усе айчынныя фабрыкі шылі менш чым 7 мільёнаў. Аб'ёмы вытворчасці скараціліся больш чым у 5 разоў яшчэ да таго, як галіна напоўніцу адчула санкцыйны ціск. Крамы Марка яшчэ збіраюць прыбытак. Горшая сітуацыя на найстарэйшай гарадзенскай абутковай фабрыцы «Нёман». Даўгі ў рублях перавысілі 4 мільёны. Эканамічны суд завёў справу аб банкрутстве. Мы должны понимать, что сегодня мы конкурируем на мировых рынках, дефицита товаров нигде нету. Калі канкурэнцыя дае збой, у ход ідзе геапалітычны маркетынг. На рэйках палітычных дамоўленасцяў стаяць многія прадпрыемствы лёгкай прамысловасці. З апошняга Белвест будзе пастаўляць абутак для вайскоўцаў у М'янму. Прадпрыемства не плацежаздольнае, як і «Нёман», але даўгоў мае на 259 мільёнаў рублёў. Ніякіх шансаў у Белвеста, канешне, няма, как і цалкам у беларускай абутковай галіны. Няма ў беларускам абутку нічога унікальнага. У нас дарагія людзі, якія працуюць на прадпрыемствах, іх не хапае. У нас няма ніякага такога асобнага дызайн-цэнтру, як, напрыклад, было бы ў Італіі ці ў іншых краінах, што мы маглі бы выйграваць за кошт гэтага дызайна. Белвест знакаміты, як той кажа, абуткам, як у СССР, аднак атрымаў апошні шанец. У студзені эканамічны суд даў яму 36 месяцаў так званага аздараўлення. Калі не атрымаецца, даўгі Белвесту могуць легчы на рэспубліканскі бюджэт. Юлія Цяльпук, Белсат. У Добрускім раёне сямейная пара пастанавіла афіцыйна адмовіцца ад свайго 16гадовага сына. Маўляў, пасля таго, як падлетак паступіў у каледж, ён стаў хаміць бацькам, рэгулярна канфліктаваў з імі ды іх абражаў. Што праўда, і бацькі, паводле выдання «Добрускі край», далёкія ад ідэальных. Яны не наведвалі бацькоўскіх сходаў і не падтрымлівалі кантакту са спецыялістамі каледжу. Сацыяльныя службы раней прызнавалі, што дзіця было ў сацыяльна небяспечным становішчы. Бацькі заяўляюць, што гатовыя плаціць дзяржаве за ўтрыманне падлетка. Маўляў, абы толькі больш не цярпець прыніжэнняў з ягонага боку. Ну так дзіўна атрымліваецца, цярпець прыніжэнне ад Лукашэнкі можна дзесяцігоддзямі, а тут ад свайго сына адмовіцца. Што ж, заўтра ў Беларусі на 1 капейку падаражэе паліва. Папярэдняе падвышэнне цэнаў было сёлета ў красавіку. Пра падаражэнне канцэрн «Белнафтахім» паведаміў на тле дэфіцыту бензіну ў Расіі, што ўзнік у выніку ўдараў украінскага войска па расійскай нафтавай інфраструктуры. Гэткім чынам, літр 92-го бензіну заўтра будзе каштаваць 2 рублі 58 копеек, 95-го бензіну 2 рублі 68 копеек, 98-го 2 рублі 90 копеек, дызельнага паліва 2 рублі 68 копеек. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы сёння правядзем разам з маім калегам Віталём Бабіным. Ну, бачу, Валера, што пакуль у Беларусі бензін ёсць, ён нават даражэе крышачку. У Расіі зусім іншая сітуацыя.
А ты ведаеш, што ў Беларусь цяпер расейцы шоп-туры ладзяць не толькі, каб там закупіцца зарай, паесці ў Макдональдсе, але і таксама заправіць свае аўтамабілі. Саляркай альбо бензінам. Спадарства, вітаю ўсіх. Падчас крызісаў Александр Лукашенко аддае перавагу камандзіроўкам. Магчыма, менавіта ў той час, калі скончыцца тэрмін ультыматуму Владзіміра Зеленскага, самаабвешчаны кіраўнік Беларусі будзе ў Маскве. Зрэшты, і каментаваць напружаную сітуацыю, якую цяпер абмяркоўвае увесь наш рэгіён, Лукашенка не стаў, а даў слова сваім чыноўнікам. Як гэта ўсё выглядае ў сённяшняй студыі Белсат? Мы таксама не абыдземся без вашай спадарства актыўнасці, таму што мы, калі даведаліся вось гэту навіну, што збіраецца ў камандыроўку, ўсёй рэдакцыі схапіліся за галаву. Што гэта такое? Чакаем і вашых меркаванняў ужо літаральна праз момант. Працуем у жывым эфіры. Спадарства, як казаў Валера, прапануем вам апытанне адносна камандзіроўкі Александра Лукашэнкі. Уласна, што гэта такое? Вось гэта камандзіроўка, на вашу думку? Это такі звычайны працоўны момант, урэшце, як Лукашенко і сам спрабаваў падаць. Альбо ўсё-такі гэта, магчыма, ўцёкі ад ультыматуму Зеленска. Тут, хто ведае, можа штосьці прыляціць, а я не тут. Можа быць такое. Моя хата з краю, а моя хата ў Маскве. Ну, вось цікава, дзе будзе хата і хто там паляціць разам з ім у ту камандзіроўку. Таксама ёсць варыянт, што это можа быць такі паклон, паездка на паклон да Пуціна, каб вот гэты ягоны старэйшы гаспадар, брат, не ведаю, указаў, што ж там рабіць далей. Можа абароніць, можа не. Тут паказанні, дарэчы, вельмі адрозніваюцца. Лаўроў кажа, будзем бараніць, Пяскоў кажа, Лукашенко сам можа абараніцца. Ну і варыянт пажывем, пабачым, такі, мабыць, самы беларускі адказ, які ўжо набірае, ты ведаеш, 23%. Ну, пабачым. Я думаю, што ў пятніцу, магчыма, мы ўсе пабачым, што ж насамрэч Лукашенко павёз у Маскву і што ён будзе абмяркоўваць з Владзімірам Пуцінам і ці спрацуе ультыматум Владзіміра Зеленскага ў гэты дзень, бо акурат у пятніцу ён мае скончыцца. Тым часам расійскі следчы камітэт назваў імёны тых, каго лічаць адказнымі за атаку на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці. У Маскве сцвярджаюць, загад нібыта давалі прадстаўнікі украінскага вайсковага кіраўніцтва, а выканаўцаў ужо вызначылі паводле прозвішчаў. Украіна сваю датычнасць адмаўляе. На гэтым тле гісторыя з атакаю на аўтобус усё мацней пераплятаецца з іншым канфліктам, ультыматумам у Владзіміра Зеленскага Лукашэнку з патрабаваннем прыбраць рэтрансляторы на беларуска-украінскай мяжы. Паводле расійскага следства да атакі на аўтобус, у якім ехалі беларускія дзеці, датычныя камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў ЗСУ Роберт Броўдзі і начальнік украінскай вайсковай выведкі Олег Івашченка. У якасці беспасярэдніх выканаўцаў у Маскве таксама назвалі яшчэ 3 украінскіх вайскоўцаў. Усіх іх у Расіі завочна абвінавачваюць у тэрарыстычным акце. Украінскі бок сваю датычнасць да ўдару адмаўляе. На гэтым фоне ўсё больш прыкметна, што гісторыя з аўтобусам робіцца частку больш шырокага палітычнага ціску вакол Беларусі. Эксперты Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны звязваюць ультыматум Зеленскага наконт патрабавання дэмантаваць рэтрансляторы на мяжы з намаганнямі Кіева спыніць беспасярэдняе тэхнічнае падтрыманне расійскіх удараў з беларускай тэрыторыі. Тым часам прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў заявіў, што расійскі кіраўнік мае намер найбліжэйшым часам абмеркаваць заявы Зеленскага з Лукашэнкам. Сам Пяскоў назваў словы украінскага прэзідэнта умяшаннем ва ўнутраныя справы Беларусі і замахам на яе суверэнітэт. Юрый Дракахроус, палітычны аглядальнік радыё «Свабода», з намі на відэасувязі, з якім абмяркуем гэтую тэму. Добрый вечар, спадар Юрый, дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар. Добрый вечар вам, спадарства, і гледачам Белсату. Спадар Юрый, якая ваша версія? Чаму Александр Лукашенко ў такі крызісны момант вырашае ехаць у нейкую працяглую камандзіроўку? Ну, ведаеце, я бы сказаў, што гэта такая добрая міна пры кепскай гульні. Гульня-то кепская, і Лукашенко усведамляе ўсе небяспекі
ультыматуму Зеленскага і наступстваў, але ён у гэтай сітуацыі дэманструе, што ўсё ў парадку, я ўсё кантралюю, ўсё кантралюецца, і я магу себе дазволіць нават паехаць в доўгую поездку. Я думаю, это такі сігнал. Ну, а што тычыцца поездкі ў Москву, то Беларусь бліжэйшы саюзнік России. Военный, палітычны, всякі. Акрамя таго, што называецца прадмет крызісу, прычына крызісу, гэта радыалакацыйныя станцыі, якія ясна каму былі патрэбныя. Лукашэнку они не патрэбныя, і Беларусі яны не патрэбныя. Але Лукашэнку таксама. Не былі патрэбныя расейцам. Вось, это прычына кризису, это сутнасць патрабавання Зеленскага, і, магчыма, так Лукашенко будзе абмяркоўваць, ці можна штосьці зрабіць гэтымі станцыямі. А калі нельга, то чым можа Расія дапамагчы, каб абараніцца, каб дзейнічаць тады, калі скажем, Менск гэтыя умовы ультыматуму не выканае, а Зеленскі выканае тое, што паабяцаў. Спадар Юрый, трэба, мабыць, нагадаць усім нашым гледачам пра то, што Лукашенко сярод іншага яшчэ і афіцыйна галоўнакамандуючы узброенымі сіламі Беларусі. Тут цікава так атрымліваецца, тут можа быць у найгоршым варыянце. Можа быць, там могуць быць нейкія удары з украінскай тэрыторыі, прынамсі па гэтых рэтрансляторах, а галоўнакамандуючы з'язджае кудысьці з краіны. Штосьці падобнае было 24 лютага 22 года, калі расейцы заходзілі з тэрыторыі Беларусі, а Лукашенко тады са шпіцам на руках там стаяў на нейкай лыжні і каментаваў, як хто на лыжах катаецца. Вось гэта тэндэнцыя альбо папросту супадзенне. Як ацэніць такія паводзіны галоўнакамандуючага? Я бы сказаў, пакуль мы маем только это абвяшчэнне, што ён едзе ў Москву, а потым яшчэ кудысьці. Сёння всего толькі аўторак. Паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя, як мінімум да чацвярга. Можа быць, у чацвер ужо крызіс як-то ці вырашыцца, і тады ўжо, так бы мовіць, паехаў і паехаў. А магчыма, сітуацыя зменіцца так і стане такой вострай, што ні о якіх далейшых паездках, акрамя Москвы, увогуле і мовы не будзе. Таксама так можа быць. Тут сітуацыя вельмі дынамічна мяняецца, вельмі хутка. Новыя вводныя, самое, я бы сказал, важное апошняе вводное, это заява Еврокомиссии, которая сказала в отказ на пытанне, так а вот что ультиматум Зеленского, она сказала, что Украина мае право на самооборону. И в этом сенсе можно зразумець, что операция по, нейтрализации ретрансляторов на белорусской территории разглядаецца Еврокомиссией як самооборона. Это важно. Это важно, бо это означает, что мы сегодня можем говорить про то, якая будзе реакция заходніх дзяржаваў у выпадку, калі гэткія ўдары ў межах самообороны Украины все-таки адбудуцца. Між тым, акрамя вось таго, каб паразмаўляць пра ультыматум Зеленскага з Пуціным, ці можна меркаваць, што ён будзе размаўляць таксама і пра аўтобус з беларускімі дзецьмі, улічваючы, што у адрозненне ад сваіх прапагандыстаў ручных кішэнных, ён і ягоныя генералы, яны так, неяк не называюць, вось так, наўпрост, што гэта украінцы вінаватыя. Можа, яны ведаюць штосьці яшчэ? Ведаеце, я думаю, што на фоне ультыматуму гэта трагічны выпадак з аўтобусам, калі казаць пра палітычны складнік, то, ён, як это можа быць так гучыць, не вельмі, он адыходзіць менавіта в палітычным плане на задні план. В тым сэнсе, што калі этот крызіс будзе неяк вырашаны, я не ведаю як. Дарэчы, вы сказалі, што пазіцыя в развязу уже вядомая, пазіцыя в развязу яшчэ невядомая. Они сфармулявалі сваю пазіцыю так у аўторак. Калі это такой двубой нерваў. Ці будзе такой же пазіцыі ў чацвер і пятніцу, я не ведаю. Пакуль она такая. Вось. І я працягваю пра аўтобус. Тут сітуацыя такая. Калі
умоўна кажучы, справа дойдзе да удара по этих ретрансляторах, ну, тут уже будзе все роўна на што адказваць, на этот удар ці на аўтобус. Калі некім чынам вырашыцца кризис, як бы, какой-то будзе кампраміс знойдзены ці уступка, там Лукашенко як бы отключить эти ретрансляторы, ну, уже никто не будет фиксоваться на этом автобусе и предпринимать некие дзеянні только на подставе вот этой вот трагичной ситуации с автобусом. Спадар Юрый, это калі один автобус, а калі адбудзецца пэўнае замірэнне паміж Кіевам і Менскам і здарыцца другі автобус, а потым можа трэці, а потым можа які-небудзь і санаторый ўзарвецца выпадкова. Тады будуць звяртаць? Ну, все может быть. З іншага боку, ведаеце, ну, война уже ідзе больш за 4 гады, і мы з вами памятаем, што колькі разоў было. А вот зробіць тое, ну, да апошняга часу не рабілі. Вось. Так што, ну, быць, конечно, все можа. Быць, конечно, все можа. Працягваючы вось тэму аўтобуса, спадар Юрый, Лукашенко, што, праўда, сам не каментаваў ніяк гэты ультыматум Владзіміра Зеленскага, толькі абмежаваўся каментарыям чыноўніка, а дакладней старшыні гомельскага аблвыканкаму, які акурат такі казаў пра тое, што сітуацыя на мяжы з Украіною застаецца складанай, але кантраляванай, а слова Зеленскага ён назваў спробай адцягнуць увагу на атакі на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці. Давайте послухаем и вернемся до нашей размовы. Собирая разные мнения и видеть, как комментируют люди, это, в принципе, просто от жизни, наверное, что президенту Украины необходимо было сбить волну ситуации с обстрелом автобуса, где пострадали наши дети. Ну, наверное, все мы понимаем, что дети ни в чем не повинны. Поэтому поднималась новая волна с вопросом, которого фактически нету. Ну, мы, наверное, понимаем эти трюки и уловки, когда поднимается другая тема и отводится от основной темы, которая сегодня обсуждается жителями Гомельской области, да и в целом всей страны. Спадар Юрый, як вам такая версія, чаму менавіта вось вырашылі даць каментарый чыноўніка, а сам Лукашенко маўчыць, і яшчэ вось версія з аўтобусам тут прагучала? Ну, відавочна, што Лукашенко ўсё ж таки як бы не хоча эскалацыі гэтай сітуацыі. Я мяркую, што он не хоча. А что тычыцца этой версии, як бы, что Зеленскі заговорил про гэта, каб адцягнуць увагу от аўтобуса, ну, мне здаецца, это не вельмі сур'ёзнае тлумачэнне, тому что у тым, про што казаў Зеленскі, это кардынальная змена стасункаў паміж двумя дзяржавамі. Вось. І калі Киев вырашыў это зрабіць, про это сказаць, ну, при всем спачуванні ахвярам трагедыі, ну, в палітычным сэнсе, в военным сэнсе, это значна больш важна, чым гэты трагічны эпізод. Вось. І я думаю, что это не той як бы сродак, не та тэма, якой можна просто адцягнуць увагу. А потом, як бы, тут не зусім зразумелая логіка, як бы, адцягнуць увагу з тым, чтобы што. Ну, я так разумею логіку этого гомельскага чыноўніка, што, маўляў, беларусы так будуць абурены, што? Ударить по Украине? Ну, так Украина кажа, что а мы першие ударим. Мы ударим. Вот. И тому как бы отцягнение уваги, от чего бы то ни было, ну, это не тая тема. Это не тая тема, якой можно оттягивать увагу. А можа, папросту Лукашенко даручыў чыноўнікам самім разграбаць эту сітуацыю, вось ён не хоча там ці гонару яму, там ці страх перашкаджае. Вы самыя там разбірайцеся, ну, як умеюць, так вот і яны паспрабавалі патлумачыцца. Іншая справа, што калі раптам пачнуцца нейкія баявыя дзеянні, то Лукашенко таксама сядзе на самалёт, а гэтыя чыноўнікі таксама будуць сядзець, спрабаваць разграбаць. Ну, видите, навряд ли. Вот такие версии, конечно, могут быть, но я думаю, что навряд ли он сядет в самолет.
Вось іншая справа, я думаю, што ён не хоча зрабіць ніякой заявы, ніякай, чтобы это выглядала як бы правакаванне выканання ультыматуму. Я думаю, што ён не пойдзе на дэмантаж этих станцый, этих ретранслятараў, калі толькі не будзе нейкай дамоўленасці, і прычым я не думаю толькі што паміж Лукашэнкам і Пуцінам. Мы не ведаем, дарэчы, якія перамовы за кадрам ідуць паміж заходнімі сталіцамі, Менскам, Киевам, Москвой. Я не выключаю, што яны ідуць, потому што калі вот як бы по тэксце ультыматума Зеленскага, калі это вот все так и будзе развиваться, то это, магчыма, з'яўленне новага тэатру военных дзеянняў. Может быть, конечно, это будзе як с самолета в мачулищах, взорвали, як бы там Лукашенко пролаяўся, и на этом все скончылася. Может быть так. Але вельмі імаверна, что вынікам этого может быть полноценное вступление Беларуси в войну своей армией и, отповедно, ударами по территории краины, по всему, так сказать, от всех межаў. По тых 500 метрах, про якія казаў гаспадар Мадзяр. Палітычны аглядальнік Віталій Цыганкоў кажа, што ў выпадку пачатку вайны, асабліва калі Украіна ўдарыць першай, не толькі лаяльныя да Лукашэнку, але проста нейтральныя, павернуцца ў бок патрыятызму і абароны Беларусі, дзяржавы, і вось, маўляў, стануць разам з Лукашэнкам у адзін шэраг, каб бараніць ад Украіны радзіму. Што вы думаеце на гэты конт? Это цалкам магчыма. Я думаю, что это вельмі імаверны сцэнар. Не факт, что это будзе назаўжды, что это будзе на гады, але першасная рэакцыя, тут Віталіс абсалютна мае рацыю, что так рэагуюць амаль все народы. Амаль все народы. Тым больш, што ў дадзеным выпадку, я не юрыст, я не спецыяліст як бы ў міжнародным праве, но вот одна ситуация, то, умоўна кажучы, калі беларуская армія ці з тэрыторыі Беларусі, вот зараз расійская армія вот ворвалася в Украину, нанесла там удары, что-то знішчыла, и украинцы в отказ на это як бы нанесли удар. Калі стаят это ретранслятары, невядома, сколькі они там часу стаять. Может, они могли с 22-го года там стоять. Ретранслятары, вот в лютым Зеленскі про іх казаў, я так разумею, з таго часу яны працавалі, і як бы Украіна з імі нічога не рабіла. Вот для шараговага беларуса, звычайнага беларуса, вот это не будзе відавочна, што як бы что это акт самообороны з боку Украины. Я кажу про массовую свядомасць, я не кажу, что оно так и есть. Я кажу, як люди будут реагировать. И тут Виталий, я думаю, абсолютно мае рацию. Калі пачнуць гінуць люди, БТ, вы же сами разумеете, одразу все покажа, вот забитые белорусы. Это вот, прынамсі, першасная реакция. Да, на нас напали. Да, вот як бы ворог пришел до нас. Спадар Юрый, жаль, это будет так. Спадар Юры, ці азначае гэта, што ў гэткім выпадку ёсць вялікая імавернасць узнікнення грамадзянскай вайны ў Беларусі, улічваючы, што прынамсі нейкая частка беларусаў выступае радыкальна супраць рэжыму Лукашэнкі, і калі нават глядзець каментары ў інтэрнэце, гавораць, што будзем сустракаць з кветкамі украінцаў, і плюс улічваючы фактар беларускіх добраахвотнікаў, якія раней неаднойчы выказваліся ж у выпадку нейкага канфлікту з афіцыйным Менскам, яны будуць прасіцца ставіць іх першымі, каб ісці разбірацца з лукашэнкаўцавымі. Ведаеце, мой прогноз не. Я не думаю, што менавіта цяпер вялікая колькасць беларусаў гатовая да ўзброенага, прямо скажем, зброенага супраціву. В стане войны, вы сами сказали, громадянская война. Громадянская война ведется зброей. И в этом сенсе зверните увагу, с 22-го году так
пэўная колькасць беларусаў удзельнічала ў вайсковых злучэннях на тэрыторыі Украіны на баку Украіны. Но в Беларусі як бы праяваў менавіта гвалтоўнага супраціва не было ніводнага, наколькі я памятаю. Нейкія размовы, нейкія там хто-то куда-то нібыта зброю перавозіў, но вот зброенага супраціву не было. Хтосьці там адключаў гэтыя рэле на чыгунцы, но не зброяй. Ну, калі этого не было ніводнага выпадку, то уяўляць сабе, што зараз будзе інакш, ну, складана. Тым больш, што ізноў жа пра гэта Віталь сказаў, напісаў, што, магчыма, рэпрэсіі 21-26 гадоў нам пададуцца кветачкамі ў параўнанні з тым, што пачнецца пасля настоящей войны, калі боевые дзеянні, калі беларусаў апрануць в хакі і пашлюць на фронт. Ну, тады тым, хто в тылу будзе як бы там штосьці рабіць, нават казаць, а я уже не кажу, што калі рабіць, ну, па законах военнага часу будзе. Спадзяюся, што ўсё ж такі сталінізм гэты не вернецца ў Беларусі. Разам з тым, давайте, спадар Юрый, яшчэ фактар Расіі закранем. Сергей Лаўров абвінаваціў Захад у спробы ўцягнуць Беларусь у вайну, і са словаў кіраўніка расійскага МЗС заявы з Брусэлю, пра якія мы ўжо казалі са спадаром Юрыем, і падтрыманне пагрозаў, нібыта пагрозаў Зеленскага на адрас Менску толькі павышаюць напружанне вакол Беларусі і перашкаджаюць пошуку палітычна-дыпламатычнага залагоджвання гэтага канфлікту. Давайте паслухаем кароткую заяву министра и вернемся в студию. Это очевидно нацелено на то, чтобы втянуть Белоруссию напрямую в конфликт и расширить географию боевых действий, тем самым осложнив возможности урегулирования конфликта политико-дипломатическими средствами. И хотел бы в этой связи напомнить тем, кто в Киеве занимается подобного рода пропагандой и угрозами, что их тем, кто на Западе занимается тем же самым, поддерживает нацистский режим, что с марта 2025 года действует договор между Российской Федерацией и Республикой Беларусь о гарантиях безопасности в рамках союзного государства. И в случае необходимости мы готовы предпринять весь комплекс мер, который предусмотрен договором, чтобы обеспечить безопасность нашего союзника и, разумеется, безопасность союзного государства. Спадар Юрый, вось глядзіце, Украіна амаль кожны дзень бомбіць Расію. У самых розных рэгіёнах гараць нафтаперапрацоўчыя заводы. Нема такіх заяваў, што мы там выкарыстаем ядравую зброю зараз, разбомбім Кіеў, там нанесем удар по Банкавай і гэтак далей. А тут просто заява Владимира Зеленскага пра знішчэнне, магчымае знішчэнне рэтранслятораў, калі Лукашенко іх не прабярэ, ужо выклікаюць такую рэакцыю, што мы задзейнічаем усе даступныя сродкі, каб бараніць Беларусь. Так чым прычына? Чаму, калі яны не могуць нават сваю Расію абараніць ад гэтых дронаў, ад гэтых украінскіх атакаў, яны так хочуць бараніць этую Беларусь? Ну, ведаеце, таму, што гэта новая якасць канфлікту. Гэта распаўсюд непасрэдных баявых дзеянняў на яшчэ одну краіну. Это, прынамсі, як бы зона баявых дзеянняў падыходзіць да яшчэ двух краінаў НАТО. Наўпрост. Вось, прынамсі, да, так бы мовіць, пункту, который некаторыя лічаць ахілесавай пятой НАТО, самы уражлівага, это да так званага Сувалскага калідору, где там некалькі сот, здаецца, ці десяткаў кіламетраў, каб можна адсекчы краіны Балтыі. Это магчымыя, дарэчы, наступствы, калі, умоўна кажучы, паўнацэннае уцягванне Беларусі ў вайну, это поток уцекачоў. Зараз там, ну, колькі тысячы, можа, этих всяких уцекачоў з трэцяга свету бягуць. А калі вайна пойдзе поўнамаштабная па Беларусі, поток побежит белорусов туда, и на ўсход, и на захад. Потым, скажем, тое ж пытанне китайскага транзиту, важное для Европы. Ну, какой транзит? Праз што транзит? Праз зону боевых дзеянняў?
калі настане зона боевых дзеянняў, это істотная змена. Істотная змена ввогуле сітуацыі. Ну і для России, калі ў нее былі такія планы, ну вот хода как бы падзей, хода войны, ну она уже выводит российские частки. Магчыма, российские частки, может быть, так и не будет, но может и быть, и про что Лавров казал, когда они уже выходят на межу с Польшей, на межу с Литвой, с Латвией, уже навпрост российские частки выходят. Зараз там стоят белорусы. А вот калі, ну и зноў же я кажу, это може не абавязкова так, но калі, умоўно кажучы, этот удар туда, тут удар туда, и как бы скрыня Пандоры открывается. А там вот сидеть, принамсі, российские войски, якія стаять уже под Берестем. Вельмі страшны Берестем, такі сцэнар под Ашмянамі. малюецца насамрэч, спадар Юрый. Але будем спадзявацца, што ўсё-такі ёсць у нас і іншая рэчаіснасць. Расейцы выводзяць нават з фронту частку сваіх СПА, каб закрываць неба над Масквою і Піцерам, і спрабуюць шукаць сабе вайскоўцаў па іншых краінах, а таксама гвалтоўнай мабілізацыі, там хапаючы людзей на далёкім усходзе. Гэта таксама ёсць, і это таксама пацвярджае меркаванні тых экспертаў, которые гавораць, што няма все-таки столькі войскаў, каб іх яшчэ паперакідваць Крамлю на нейкія іншыя фронты. Ну што ж, пажывем, пабачым, як ёсць у нас у апытанцы. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Будзем заставацца на сувязі. Юрый Дракахрус, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў разам з намі. Наступная тэма. У Літве змена ўраду. Кабінет міністраў на чале з Інгаю Ругініене і на сёння афіцыйна склаў свае паўнамоцтвы. Адстаўка выглядае хутчэй тэхнічную, але стаіць за ёй палітычны перагляд кааліцыйнага пагаднення кіроўнай кааліцыі. Ну і цяпер у Вільні чакаюць новага прэм'ера. Ім, імаверна, станецца лідар літоўскіх сацыял-дэмакратаў Mindaugas Sinkevičius. Пастанову пра адстаўку літоўскі ўрад ухваліў на ранішнім пасяджэнні. Пасля гэтага яе ўхваліў і прэзідэнт краіны Гітанас Наўседа. Прычына перафарматавання кіроўнай кааліцыі. Сацыял-дэмакраты пастанавілі абнавіць урад разам з Саюзам зялёных і партыяй у імя Літвы. З кааліцыі пры гэтым выдалілі партыю заранёмна. Чакаецца, што новы ўрад узначаліць лідар сацыял-дэмакратаў Mindaugas Sinkevičius. Але спачатку ягоную кандыдатуру мусіць узгадніць прэзідэнт, а пасля зацвердзіць Сейм. Да гэтага моманту кабінет Ругініене будзе працягваць працу ў статусе выканаўцы абавязанняў. У Вільні даюць зразумець, рэзкага развароту курсу краіны чакаць не выпадае. Ну, што датычыць магчымага развароту Вільні ў стасунках з Менскам, абмяркуем з літоўскім журналістам Вітаўтасам Брувярысам. Добрый вечер, Витаутас. Спасибо, что нашли время к нам присоединиться. Лабас вакарас. Добрый вечер, Лабас вакарас. Спасибо за приглашение, всегда рад. Каденция Инги Ругиниене отличалась серьезными вызовами, в первую очередь вопросами безопасности. И можно сказать, что большие проблемы для литовского правительства создавал режим Лукашенко. Это, если вспомним, и аэростаты, постоянно летающие, закрывающиеся аэропорты, незаконная миграция, закрытие границы. Все, с чем, в принципе, во время своего правления Инга Ругиниене так или иначе встречалась. На ваш взгляд, насколько режим Лукашенко вообще повлиял на работу ее правительства за это время? Ну, повлиял в том плане, что помог, скажем так, высветить еще больше те силы в самом эпицентре власти правящей литовской коалиции, которые были всегда и действовали как антилитовские, антизападные, пророссийские, антиукраинские и пролукашенковские. Помог в этом плане и обнажил еще больше некоторую, не знаю, беспомощность даже, дезориентацию, кризис лидерства литовской политической правящей элиты и правящей коалиции и всего, можем сказать, политического класса. Так, ну вот такая была функция минского режима.
И пока я не вижу никаких серьезных предпосылок, что эта функция будет меняться. И что литовская власть и литовское правительство, старое новое правительство с новыми лицами, без главной антизападной, антиукраинской, антиевропейской, пророссийской и пробелорусской силы, но с элементами такими же самыми внутри, которые остались, я не вижу никаких предпосылок, что ситуация по существу будет меняться. Как со стороны лукашенковского режима, так и со стороны литовских властей. Можно ли говорить о том, что позиция по отношению к режиму Лукашенко в литовском политикуме, она едина, монолитна, или же все-таки есть разные мнения, подходы, о чем-то договариваться, возможно, по транзиту калия, возможно, поставки, что сделает лучше для экономики литовской. Как с этим обстоят дела? Если говорим по отношению конкретно к белорусскому режиму, то эта позиция, по сути, никогда не была единой, да? Эту позицию так максимально унифицировало восстание 2020 года и репрессии 2020 года, то, как режим подавил это восстание, и, конечно, война в Украине, когда режим открыто стал на сторону России, на сторону агрессии. Но в глубинах, так скажем, в глубинном народе, да, и в утробах власти, политической элиты всегда существовало мнение, что как-то, как говорит один такой ненастоящий президент одной великой страны, великой по размерам, что существовала иллюзия, что можно отделить мухи от котлет. И до сих пор эта иллюзия существует, что можно как-то, заигрывая с белорусским режимом, как-то, оттолкнуть его больше от России, как-то обоим поманипулировать. И по сути, может быть, даже иметь какую-то и экономическую выгоду, и вообще с соседями, такими как Беларусь, вообще надо как-то прагматично не дружить, может и не дружить в идеале, но сосуществовать. Это такие вот, скажем так, извините за жаргон, полуватное или совершенно ватное пророссийское видение мира, основанное на комплексе провинциально-малой страны. Она существует не только в той части литовского общества, который всегда голосовал за такие пророссийские, просоветские, проретроградные ориентации, но и в части политической элиты, которая на эту часть общества опирается. И в той части политической элиты, которая опирается на эту часть общества, и есть главная теперешняя правящая партия Литвы — социал-демократы. Так что там есть такие вот, еще тут добавилась аргументация, что американцы нас толкают к этому, да, к флирту с лукашенковским режимом, к снятию, в первую очередь, к снятию санкций на транзит удобрений, а потом и на политические контакты, политический диалог с Минском. Тут аргументацию дают трамповская администрация, которая это факт, она старается надавить на официальную Вильнюс и персонально на министра иностранных дел Будриса. Но всегда было вот такое давление и такая ориентация в верхах социал-демократов, не только в таких политсилах, как Зоряна Неманя, которые открыто за это выступали всегда. Так что я и говорю, в эпицентре власти такие тенденции сохранятся, и они будут и усиливаться. Министру Будрису теперь дан такой период, да, чтобы он, как говорит и сам президент, который пошел на сделку с социал-демократами, чтобы он наконец-то улучшил отношения с Китаем. Но говоря Китай, мы имеем в виду и то же самое направление, да, восточное направление, и Беларусь. Я думаю, ему будет, на его будет нарастать давление улучшить отношения и с Белоруссией, с белорусским режимом.
И этому давлению он, я надеюсь, будет сопротивляться, но, наконец, он эту битву, я думаю, проиграет. Так что вот такая общая ситуация у нас. Никогда эти, как вы говорите, разногласия никуда не исчезали, и они теперь только будут усиливаться. Виталий Толстович, еще у нас, может быть, короткий такой вопрос. Вот знаем, что во время каденции предыдущего премьера было такое переселение офиса Тихановской, да, из Вильнюса в Варшаву. Вот вся эта история с понижением уровня охраны. Отношения с демократическими силами Беларуси, они как-то улучшатся, ухудшатся или останутся на том же уровне? Не знаю, я не вижу какой-то координированной ясной политики теперь по отношению к демократическим силам Беларуси, вообще к миграции, в том числе и политической миграции из Беларуси. Ну что ж, на жаль, сорвался наш гость, але галоўнае сёння пачулі. Дякуем вялікі Вітаўтасу Бровярысу, літоўскаму журналісту, за гэты каментар і, уласна, ідзем далей. Пераходзім да сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыя, і пачынаем з Барысава, дзе зноў сезонная гарадская класіка. Двары зарастаюць травой, а жыхары пішуць пра гэта ў сацыяльных сетках, часам часцей, чымся камунальнікі бяруцца за касілкі. Чарговая скарга прыйшла з вуліцы Дняпроўскай, але ў каментарах хутка высветлілася праблема даўно не лакальная. Допіс пра няскушаную траву каля дому нумар 33 на Дняпроўскай у барысаўскім пабліку хутка ператварыўся ў калектыўную мапу гарадскіх зараснікаў. У каментарах жыхары пачалі дадаваць новыя адрасы. І агульны настрой там даволі адназначны. Трава расце хутчэй, чымся да яе дабіраюцца камунальнікі. Але за жартамі цалкам практычная раздражненне. Зарослыя дзіцячыя пляцоўкі, футбольныя палі і тратуары. Асабліва раздражняе людзей кантраст паміж патрабаваннямі да жыхароў і да камунальных службаў, бо пакуль дзяржаўная газета нагадвае ўладальнікам прыватных участкаў, што траву трэба касіць ужо пасля 20 сантыметраў. Горад, паводле барысаўцаў, месцамі выглядае так, быццам гэтыя правілы на яго не распаўсюджваюцца. Ты ведаеш, Віталь, у нас у краіне шмат чаго распаўсюджваецца на грамадзянаў, а на чыноўнікаў і все возіты дзяржаўнай службы чамусьці не распаўсюджваецца. Тым часам возера Нарачы гэтым летам нечакана ператварылася амаль што ў Мальдывы. Прынамсі на відэа ў тык-току. Вада ў некаторых месцах зрабілася бірузовая, і гэта адразу выклікала хвалю абмеркавання. Адныя любуюцца незвычайным колерам і кажуць, што гэта звычайнае сезоннае цвіценне. Іншыя сцвярджаюць, у рэальнасці ўсё менш романтычна. Вада мутная, а месцамі яшчэ і з непрыемным пахам. Бірузовая вада на Нарачы спачатку сталася гітом сацетак, а пасля тэмою для спрэчак у каментарах і рыбацкіх чатах. Паводле папярэдніх тлумачэнняў гаворка можа весціся пра звычайнае сезоннае цвіценне, якое ўзмацнілася праз спёку і хуткае праграванне вады. Пры гэтым, як падкрэсліваюць спецыялісты, праблема закранае не ўсё возера, а толькі асобныя прыбярэжныя участкі. Пасля звароту адпачывальнікаў на месца выехалі эколагі, ўзялі пробы і пачалі правяранне. Пакуль гаворкі пра надзвычайную сітуацыю няма, узровень кіслароду ў вадзе, паводле папярэдніх звестак, у норме, а цвіценне ўжо нібыта пайшло на спад. У цэнтры Пінску спілавалі туі, якія шмат гадоў фармавалі зялёны калідор на плошчы Леніна. Камунальнікі тлумачаць, частка дрэваў не перажыла зімы, таму замест іх абяцаюць новае ўпарадкаванне з кветкамі і дэкаратыўнымі элементамі. Ну, але ў пенчукоў пытанне не толькі ў туях. Адны думаюць, што старыя насаджэнні даўно трэба замяніць. Іншыя, што разам з імі з цэнтру гораду ўзнікае звыклы выгляд плошчы. Навіну пра спілаваныя туі пенчукі спачатку пабачылі не ў справаздачах камунальнікаў, а ў садсетках. І ўжо пасля гэтага з'явіліся афіцыйныя тлумачэнні. Маўляў, дрэвы, высаджаныя яшчэ ў 2009 годзе, не вытрымалі апошняй зімы. Маразы і скрызнякі зрабілі сваю справу.
На месцы старога хвойнага калідора абяцаюць новае азеляненне, а завяршыць абнаўленне плануюць да 3 ліпеня. Але частка пенчукоў у каментарах пішуць, што тут трэба было не пілаваць, а даглядаць, чысціць, апрацоўваць ад шкоднікаў. У выніку спрэчка атрымалася не столькі пра дрэвы, колькі пра тое, як у Пінску ўвогуле разумеюць упарадкаванне. Спадарства, гэтым сканчаем наш эфір і таксама падзяка, канешне ж, падзяка ўсім тым з вас, хто галасаваў у нашай апытанцы. Камандзіроўка Лукашэнкі гэта. На першым месцы амаль 50% уцёкі ад ультыматуму Зеленска. Ну што ж, вось так мяркуе наша аўдыторыя. Дзякуй вялікі вам за гэта. Ну а мы будзем сачыць за развіццём падзей. У студыі для вас працавалі Валерый Руселік і мой цудоўны калега Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.